Як Белавія вывезла беларускіх турыстаў з Дубаю, на што ўжо паўплывала вайна на Блізкім Усходзе, а таксама як Віктор Шейман прадае ў Расію дарагія аўтамабілі у абыходе еўрапейскіх санкцыяў. У сённяшнім выданні «Аб'ектыўнае па-беларуску» з вами Віталь Бабін. Пачынаем. Самолет с белорусами здзейсніў экстранную пасадку ў Маскаце, сталіцы Аману. Борт накіроўваўся ў Салалу, другі па велічыні горад краіны. Аднак пры падлёце дыспетчары атрымалі паведамленне пра закрыццё паветранай прасторы у сувязі з канфліктам на Блізкім Усходзе. Тым часам Белавія распачала эвакуацыю беларускіх турыстаў з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Авіякампанія назвала даты 3 рэйсаў, на якіх плануюць вывезці суайчыннікаў з гарачай кропкі. Першая ж група беларускіх турыстаў колькасцю 189 чалавек ужо вылецела з Дубаю ў Менск. Падрабязней Наста Печанькова. З Дубаю праз Актау у Менск, а 1:30 ночы ў сталічным аэрапорце прызямліцца самалёт Белавіі. На борце пасажыры, што мусілі прыляцець рэйсам з Эміратаў яшчэ 28 лютага, але захраслі праз пачатак баявых дзеянняў на Блізкім Усходзе. Наступныя два эвакуацыйныя рэйсы запланаваныя на 4 і 5 сакавіка. Пры гэтым рэгулярныя пасажырскія перавозкі на гэтыя дні скасаваныя. Мы патэлефанавалі на гарачую лінію Белавіі і запыталі, што рабіць беларусам, якія не трапяць на найбліжэйшыя вывазныя лайнеры. Все зависит от обстановки, от того, будет ли закрыто воздушное пространство, поэтому заранее сложно сказать. Но в случае, если ваш рейс отменят, вы имеете право обменять на другие даты бесплатно или вернуть деньги без денежных потерь. Но это когда будет официальное подтверждение, что рейс отменен. Інфармацыю пра касаванне рэйсу паводле прэс-службы можна будзе знайсці ў сацыяльных сетках авіякампаніі і на сайце Белавіі. Тым часам у краінах Блізкага Усходу застаецца больш за 3000 беларусаў, большасць у Арабскіх Эміратах. І гэта толькі тыя, хто набыў пуцёўкі праз тураператараў. Такую інфармацыю агучыў кіраўнік Нацыянальнага агенцтва турызму Кірыл Машарскі у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу. У Аб'яднаных Арабскіх Эміратах арганізаваных турыстаў каля 2500. Нашыя аператары і дыпламаты спрыяюць таму, каб падаўжэнне перабывання нашых грамадзянаў у сродках размяшчэння пакуль ажыццяўлялася бясплатна. Для нас гэта прынцыповы момант садзейнічаць грамадзянам. Мы на сувязі. Умовы, у якіх чакаюць дапамогі, турысты паказваюць у сацыяльных сетках. Яны скардзяцца, што 5-зоркавыя гатэлі давялося замяніць на класам ніжэй ці ўвогуле падземныя паркінгі. Пры гэтым у інтэрв'ю онлайнеру беларускія турысты ў Дубаі распавялі, што ў горадзе захоўваецца спакойная абстаноўка. Адкрытыя гандлёвыя цэнтры і кавярні. Транспарт працуе ў штатным рэжыме. Людзі адпачываюць і на моры, нягледзячы на заклікі мясцовых уладаў не наведваць пляжаў. В целом у нас тут все спокойно. Люди отдыхают, купаются, гуляют, машины ездят. На воде даже начали появляться какие-то смельчаки. Няма панікі і ў крамах. В целом прилавки достаточно не пустые. Если только вот из такого формата. Все спокойно гуляют по магазинам. Никакой паники. Закупаются, как обычно, продуктами. Пры гэтым некаторыя турысты адзначаюць, што бліжэй да берагавой лініі, асабліва ўначы, можна пачуць гучныя выбухі. Працуе СПА. Наста Печанькова, Белсат. У Менску скасавалі традыцыйнае ўшанаванне памяці ахвяраў гета. Імпрэза была запланаваная на 2 і 3 сакавіка, аднак яе перанеслі на невядомы тэрмін. Пра гэта паведамілі ў Саюзе беларускіх габрэйскіх грамадскіх арганізацый і супольнасцяў. Прычынаю такога рашэння там назвалі меркаванне бяспекі, які менавіта афіцыйна не агучылі. Рашэнне прынятае на фоне ізраільска-амерыканскай аперацыі супраць рэжыму аятолаў у Іране. Афіцыйны Тэгеран, даўні хаўруснік Лукашэнкі, ліквідацыю Хаменеі Лукашенка напярэдадні назваў вераломнай атакаю.
2-3 сакавіка 1942 года нацысты ўчынілі масавы расстрэл вязняў менскага гета. Тады загінулі каля 5000 чалавек. На месцы тых трагічных падзеяў у мемарыяльным комплексе «Яма» на вуліцы Мельнікайце штогод і праводзілі жалобную цырымонію. Авіяцыя, флот і супрацьпаветраная абарона Ірану знішчаныя. Пра гэта паведаміў Дональд Трамп у сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social. Маўляў, перамоваў з Іранам больш не будзе. Пры гэтым і сам Трамп, і дзяржаўны сакратар Марка Руб'ё паведамілі, што самыя моцныя ўдары яшчэ наперадзе. Што ж цяпер адбываецца ў краінах Блізкага ўсходу, распавядзе Аліна Скрабунова. Іран перакрыў галоўны шлях для транспартавання нафтай Хурмузскую пратоку, што злучае Персідскую затоку і Аравійскае мора. Менавіта праз яе праходзіць каля 20% сусветнай нафты. Хурмузская пратока закрытая. Калі хто-небудзь паспрабуе прайсці, героі корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі і рэгулярнага флоту падпаляць гэтыя караблі. Уначы бакі канфлікту працягнулі абменьвацца ударамі. Іран атакаваў амерыканскую амбасаду ў Саудаўскай Аравіі, а Ізраіль цэлы комплекс дзяржаўных будынкаў у Тегеране. У тым ліку прэзідэнцкую канцылярыю, штаб-кватэру Мы знішчылі цэнтр СМІ і прапаганды іранскага тэрарыстычнага рэжыму ў Тегеране. Рэжым дамінаваў у медыях у Іране, заахвочваючы тэрарыстычную дзейнасць і прыгнятаючы народ з дапамогаю грамадзянскіх сродкаў і актываў. Гадамі дзяржаўнае тэлебачанне Ірану заклікала да знішчэння дзяржавы Ізраіль. Цяпер голасу рэжыму больш няма. Войска абароны Ізраілю атакавала і тэрыторыю Лівану. Мэтамі сталіся ключавыя аб'екты Хізбулы ў Бейруце. Паводле Цагалю, перад ударамі цывільнае насельніцтва атрымала папярэджанне. Акрамя таго, у Ліване Ізраіль пачаў і наземны наступ. Галоўная мэта ізраільска-амерыканскай вайсковай аперацыі на Блізкім усходзе, як паведаміў дзяржсакратар ЗША Марка Руб'ё, гэта знішчэнне ракетнага патэнцыялу Ірану. Навошта Ірану патрэбны балістычны ракетны патэнцыял? Яны спрабуюць ужо вельмі даўно стварыць сістэму звычайнага ўзбраення ў якасці шчыта, за якім яны змогуць хавацца. Гэта азначае, што ў нейкі момант у іх будзе так шмат звычайных ракетаў, так шмат беспілотнікаў, і яны здолеюць нанесці такую велізарную шкоду, што ніхто нічога не зможа зрабіць з іх ядравай праграмаю. Колькасць загінулых у Іране за 4 дні вайсковага канфлікту паводле звестак іранскага чырвонага паўмесяца і амерыканскай арганізацыі Human Rights Activists in Iran перавысіла 700 чалавек. Калі будзе вызначана, што напады скіраваныя супраць грамадзянскага насельніцтва або грамадзянскіх аб'ектаў, або ёсць нявыбарнымі нападамі, гэта будзе сур'ёзным парушэннем міжнароднага гуманітарнага права і можа быць прыроўненае да ваенных злачынстваў. Першыя ўдары па тэрыторыі Ірану амерыканскія і ізраільскія сілы нанеслі ў суботу 28 лютага. У выніку забіты верхоўны лідар аятала Алі Хаменеі. У той жа дзень Іран адказаў серыяй удараў не толькі па Ізраілі і амерыканскіх целях у розных краінах рэгіёну. Сярод іншага, пад атакою апынуліся грамадзянскія аб'екты і нафтавая інфраструктура. Аліна Скрабунова, Белсат. 7 до 15 сакавіка ў Беларусі пройдзе рэспубліканская пажарна-прафілактычная акцыя «За бяспеку разам». Асноўная мэта акцыі – падвысіць культуру бяспекі сярод насельніцтва. Статыстыка няўмольна сведчыць, што большасць пажараў адбываецца менавіта ў жылых дамах. Толькі сёлета ў агні загінулі каля 200 чалавек. Асноўная прычына трагедыяў – неасцярожнае абыходжанне з агнём, няведанне элементарных правілаў бяспекі альбо грэбаванне імі. Так толькі за мінулыя сотні ў пажарах загінулі 7 чалавек. Ва Ушачах агонь забраў жыцці маці і сына. Агмень узгарання, як высветлілася, узнік на канапе, на якой у момант пажару была гаспадыня кватэры. Паводле суседзяў, пенсіянерка і ейны беспрацоўны сын злоўжывалі алкаголем, а жанчына нярэдка курыла ў ложку. А ў маладзечне напярэдадні загінулі адразу 3 асобы. У згарэлай кватэры на 7-м паверсе дому на вуліцы Будаўнікоў ратавальнікі знайшлі 2 целы. Яшчэ адзін з загінулых выскачыў з вакна. Паводле відавочцаў, перад трагедыяй кампанія таксама выпівала і курыла ў пакоі, стрэсваючы попел проста на падлогу. У айчынным машынабудаванні 2 супрацьлеглыя трэнды. У кітайска-беларускай вытворчасці легкавікоў летась рост продажаў у Расею
амаль удвая. Што да грузавых аўтамабіляў і аўтобусаў МАЗ прадалі менш на 43%. Чаму адны попыт расце, а на іншыя падае, высвятляла Юлія Цяльпук. У кітайска-беларускага вытворцы будзе новы завод аўтакампанентаў непасрэдна для зборкі аўтамабіля ў Белджы. Збудуюць яго ў раёне аграгарадка Перасады Менскай вобласці. Мэты праекту арганізаваць сучасную вытворчасць штампавання, чаго, дарэчы, у нас у краіне пакуль няма. Аўтаматызаваныя лініі буйнагабарытнага штампавання, выйсці на ўжыванне ўласных матэрыялаў. Белджы пашыраецца, бо экспарт аўтамабіляў у Расію імкліва расце. У першым месяцы сёлета прадалі на 62% больш новых джылі, чымся ў студзені летась. Перасунуліся з 8 на 5 месца ў расійскім топе продажаў. Калі ўзяць гадавыя паказнікі, то ў 2025 экспарт вырас амаль удвая. Гэты рост у 2 разы, гэта азначае толькі тое, што марка была лакалізавана толькі некалькі гадоў таму. Калі мы паглядзім на выраб прадукцыі заводам Белжы, то высветліцца, што ён ужо 3 гады знаходзіцца прыкладна на адном уровні. Калі з рынку Расіі сышлі буйныя сусветныя маркі, да яго прыйшлі кітайскія маркі, і, канешне, Джылі гэта адна з такіх марак, вельмі ўдалая з пункту гледжання суадносін, цэны і якасць. Найбольш папулярная мадэль Белджы X50 заняла сваю нішу ў Расіі. Беларусь хоча экспартаваць больш, а вытворчасць мадэрнізуе, таму што ўжо цяпер завод працуе амаль на поўную магутнасць 60 тысяч аўтамабіляў на год. Не ўвесь айчынны аўтапрам паспяховы. Менскі аўтамабільны завод летась прадаў у Расію 3274 грузавыя машыны. Гэта на 43% менш, чымся годам раней. МАЗ прайграе менавіта такую наўпроставую канкурэнцыю кітайцам. Прайграе і ў Расіі, і ў Беларусі. Мы бачылі, як Лукашенко вельмі скардзіўся на тое, што мы закупілі па імпарту аўтамабіляў цяжкавікоў болей, чым вырабілі на гэтым самым МАЗе. Вось так выглядае катастрофа. Падзенне продажаў працягваецца. У першым месяцы сёлета МАЗ экспартаваў на асноўны рынак на 30% менш, студзень да студзеня. Але пры гэтым заняў 5-е месца ў топе продажаў у сваім сегменце. Гэта звязанае з тым, што расійскі рынак сам па сабе сціскаецца. У перыяд крызісу прадпрыемствы ашчаджаюць і менш інвестуюць у тэхніку, якая мае служыць не адзін год. Юлія Цяльпук, Белсат. Тым часам люксавыя аўтамабілі з еўразвязу надалей паступаюць на расійскі рынок і дапамагаюць гэтаму беларускія кампаніі. Беларускі расследавальніцкі цэнтр высветліў, што схема продажу падстанцыйных еўрапейскіх аўтаў трывае, нягледзячы на ўзмацненне абмежаванняў ды публікацыі расследавальнікаў. І па-ранейшаму да незаконнага рэкспарту люксавага транспарту датычныя кампаніі звязаныя з найбліжаным да Лукашэнкі Віктарам Шэйманам. На еўрапейскім боку яны выкарыстоўваюць кіпрускую кампанію «Ростумел». Это кампанія фігурант шматлікіх расследаванняў БРЦ з 24 году яшчэ. І тое, што мы зноў я бачым у той же самай схеме, паказвае, што кіпрскія ўлады так з ёй нічога і не зрабілі. Хаця это пытанне мы ведаем, што падымалася нават на ўзроўні Еўракамісіі. По расійскі бок атрымальнікам выступае такая расійская кампанія «Астрата». Это новая кампанія, адна з шматлікіх тых, якія менеджацца в рамках падпольнай бізнес-імперыі Віктара Шэймана. Ключавой асобай з'яўляецца Андрэй Свірыдаў. Гэта былы намеснік Віктара Шэймана па ўправ-справамі Лукашэнкі. Крыху цынічны момант тое, што некаторыя з гэтых аўтамабіляў мелі украінскую рэгістрацыю, падобна, што ім даецца украінская рэгістрацыя, магчыма, для аблягчэння іх вывазу з еўразвязу. 22 мільёны еўра гэткіх памераў можа сягаць шкода, нанесеная рэжымам Лукашэнкі адной са стратэгічных галінаў эканомікі нашых паўночных суседзяў. Літоўская асацыяцыя аўтаперавознікаў «Лінава» звярнулася ў Еўракамісію ў справе затрыманых у Беларусі цяжкавікоў. У звароце асацыяцыя заклікае даць афіцыйную ацэнку сітуацыі і магчымаму парушэнню эканамічных інтарэсаў еўразвязу. Паводле «Лінава», агулам у Беларусі дагэтуль могуць заставацца 1472 транспартавыя сродкі. Іх ацэначны кошт амаль 22 мільёна еўраў.
Затрыманні літоўскага грузавога транспарту пачаліся летась у кастрычніку. Тады на фоне памежнага канфлікту з афіцыйнай Вільняй Менск забараніў літоўскім кіроўцам выезд з нашай краіны. Да таго ж беларускі бок вымагае 120 еўраў з кожнай машыны, што сёння утрымліваецца на штрафстаянцы, і пагражае канфіскацыяй транспарту. Мост зноў дасяжны для транспарту і пешаходаў. У Бабруйску аднавілі рух па праблемным пуцеправодзе на вуліцы Карла Маркса. Ад учора мост быў закрыты праз пагрозу абрынання. Што адбылося, распавядзем у наступным сюжэце. Рух па мосце праз чыгуначныя шляхі ў Бабруйску аднавілі, але з улікам захадаў бяспекі пакуль па адным баку. У гарвыканкаме мясцовым журналістам паведамілі, што пагрозы абрынання канструкцыі няма. Сігнал пра пагрозу абвала мосту на вуліцы Карла Маркса служба Міністэрства надзвычайных сітуацыяў атрымала напярэдадні. Як выявілася, нахіліўся ходнік уздоўж пуцеправоду. На месцы працавала камісія ў надзвычайных сітуацыях на чале з старшынём гарвыканкаму. Пасля першаснага абследавання спецыялісты пабачылі, што адбылася дэфармацыя апорнай бэлькі пешаходнай часткі мосту. Небяспечную зону агарадзілі, а рух транспарту арганізавалі ў аб'езд. Мост на вуліцы Карла Маркса эксплуатуюць з 1972 года. Вядома, што ён у плане гарвыканкаму на рэканструкцыю, паколькі вымагае абнаўлення. Нам надо реконструировать мосты. Они уже старые, их немало, они небольшие в основном, поэтому надо упреждать, не ждать, когда какой-то мост там начнет разрушаться или вообще обвалится. Пільную увагу чыноўнікаў на стан мастоў Лукашенко звярнуў у студзені 2022 года пасля інцыдэнту з пуцеправодам праз Нямігу. Тады абрынулася пешаходная частка мосту. На шчасце, абышлося без пацярпелых. Ірына Юр'ева, Белсат. Вясна ўбіраецца ў моц, аднак вясёлыя ручаінкі цяпер не толькі на вуліцы ў віцебскім мікрараёне Нікаполя. Пацяклі новазбудаваныя электрадамы. Жыхарка аднаго з іх, маладая мама, паказала ў тыктоку, як выглядае дом, якому няма яшчэ нават 2 гадоў, і здаецца рытарычным пытаннем. І што? Гэтак будзе заўсёды? Новый микрорайон Некрополя. Прошу максимальный репост. Дому нету 2 года, вторая весна. Случаются вот такие потопы. Кто за это будет отвечать? ЖЭУ или Витебский ДСК, которые построили так похабно дом? Не предусмотрев ни ливневки, отсутствует крыльцо, поступает вода в подъезд. Так как решат проблему, приедут, откачают воду, и на этом все. Нами с года в год страдай, явится плесень. Эти квартиры нам достались далеко не бесплатно. У нас кредит на 20 лет больше 1000 рублей. В первом и во втором подъезде предусмотрели пандус и крыльцо. В третий подъезд, видимо, решили обойдутся. Дом полностью электрический. Это разве не опасно? Кто готов взять ответственность за нашу жизнь? Не дай бог что, вода, электричество. Витебский ДСК, УКС или ЖЭУ. В нашей стране все для молодых семей, которым теперь приходится вычерпывать воду. И нам так жить всю жизнь? Напярэдадні свята 8 сакавіка Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю чыніць кветкавыя рэйды па краіне. Ад учора і да 6 сакавіка правяраюць цэны. Белсат патэлефанаваў у ведомства, каб даведацца, якая цана будзе лічыцца законнай, а якая спекулятыўнай. Регулирование на тюльпаны вообще на цветы отсутствует. Поэтому назвать ее спекулятивной, наверное, будет сложновато. Мы будем анализировать любую информацию. На сегодняшний день средняя цена на рынке 4,5. Если будет кто-то продавать по 10, ясно дело, будем спрашивать, в случае чего. Но это пока так. Пока так, то есть пока это не регулируется. Оно вообще не регулируется. Ясно. Ну, то есть вопрос именно купил за 2, продал за 10, вот это вот мы будем стараться не допускать. То есть, но сам продавец, да, то есть если там я прошу сбить цену, а он мне говорит, что он продает по 10, потому что, ну вот, он так решил, и потому что это не регулируется, я не могу ему предъявить претензии. Нет, законодательно нет. А ўжо ад паслязаўтра і да 8 сакавіка ўключна зоймуцца нелегальным гандлем. Паводле ўладаў, гандляваць можна толькі ў прызначаных для гэтага месцах, а таксама пры наяўнасці адпаведных даведак і дазволу ад падаткавікоў. Зрэшты, магчымасць прадаваць кветкі без рэгістрацыі самастойна ўсё-ткі ёсць, пры ўмове, што гэтыя кветкі гандляр вырасціў сам, альбо ягоныя блізкія. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больше навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Інфармацыйны ж вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзем разам з Алесем Залеўскім.
Вітаю, спадарства. Вялікая вайна пашыраецца. ЗША і Ізраіль узмацняюць удары па Іране, гучаць заявы пра новыя аперацыі і самыя моцныя удары наперадзе. Што адбываецца з іранскім рэжымам і як гэтая эскалацыя паўплывае на Беларусь? Абмяркуем з Яўгенам Красуліным. І другая тэма – эканоміка. Продажы МАЗ у Расею падаюць, канфлікты з Літвой выходзяць на ўзровень Еўракамісіі, а рызыкі нафтавага рынку растуць. Ці здольная беларуская эканоміка выбрацца з піке без нармалізацыі адносінаў з суседзямі? Чакаем на сувязі эканаміста Андрэя Махоўскага. Ну а пакуль, спадарства, запрашаю вас галасаваць у нашым традыцыйным апытанні на YouTube-канале Белсат Ньюс. Пра яго ўжо неўзабаве хутка распавядзем. Пачынаем. Працуем у жывым эфіры, задаемся пытанням, ці паўплывае нейкім чынам вайна на Блізкім Усходзе на нас, на эканоміку, на геапалітычны стан. Адказы могуць быць самымі рознымі. Значна паўплывае, незначна не паўплывае на агул, альбо вы ўвогуле не ведаеце адказа на гэтае пытанне. Тады выбіраеце самы апошні варыянт. За яго, дарэчы, ўжо прагаласавала 20% тых, хто ўзяў удзел у гэтым галасаванні. Ці пакуль пачакайце з галасаваннем і паглядзіце наш эфір, таму што наперадзе нас чакае акурат палітычны аналіз, ну а пасля і эканамічны аналіз наступстваў вайны ў Іране для Беларусі. Чацвёрты дзень вайны ЗША і Ізраілю супраць Ірану. Дональд Трамп заяўляе самыя моцныя ўдары яшчэ наперадзе. Гавораць пра амаль неабмежаваныя запасы зброі. Ізраіль наносіць удары па Тэгеране і Бейруце, пачынае новую наземную аперацыю ў Ліване. Канфлікт выходзіць за межы адной краіны. Іранскія атакі па амерыканскіх базах у рэгіёне і удары дронаў па нафтавай інфраструктуры, пагрозы закрыць Хармузскую пратоку, што ёсць ключавым маршрутам для сусветнай нафты. І гэта ўжо не толькі пра Блізкі ўсход. Іран – стратэгічны партнёр Расеі, пастаўшчык шахедаў, якімі Масква бепла ў краіне. Эскалацыя вакол Тэгерану можа змяніць баланс усяго рэгіёну і пазіцыю Менску ў гэтай вялікай вайне. Што адбываецца з іранскім рэжымам і да чаго рыхтавацца Беларусі? Абмяркуем неўзабаве. З нашым першым госцем спадар Яўген Красулін, кандыдат гістарычных навук, знаходзіцца ў нашай студыі. Вечар добры вам. Вітаем. Вечар добры. Вельмі рады, што знайшлі час і магчымасць быць у нашай студыі, а не на фоне легендарнай сцяны з цэглай. Давядзецца з сабой таскаць. Так, сцяну. Першае пытанне мы ўжо ведаем, ужо пацвердзілі афіцыйна ўлады і Ірана, і Ізраіля пра тое, што быў нанесены гэты удар па будынку ў Тэгеране, дзе нібыта збіраліся выбіраць новага аятолу для гэтай краіны, гэтай аятолы, так разумею, збіраліся 88. 88, так. Невядома, ці яны загінулі, колькі ахвяраў і гэтак далей, ну будынак знішчаны. Спадар Яўген, хто ці што, які орган цяпер кіруе Іранам? Значит, вось дзіўна, конечно, што яны збіраліся, бо гэта, уласна кажучы, было відавочным. Яшчэ учора ў прыватнай размове, уласна кажучы, я гэтую тэму ўздымаў, што як абіраць, калі сабралі 88 чалавек у адным месцы, ну гэта як мішень намалявалі, ўсё. І, уласна кажучы, я думаю, супольнае такое меркаванне экспертаў было, што будзе кіраваць вось гэта часовая рада, куды ўваходзяць у тым ліку Пезашкян і глава юрыдычных гэтых справаў і прадстаўнік таксама юрыдычны. А цяпер вельмі цяжка казаць, што адбудзецца, но нельга казаць, што Іран зусім вось рэжым застаўся без опцыяў, без таго, што рабіць, бо цяпер, хутчэй за ўсё, будзе перанесены цяжар на Раду бяспекі, найвышэйшую Раду бяспекі, і вось яна і будзе ажыццяўляць, хутчэй за ўсё, кіраўніцтва. Але тут зноўку пытанне, наколькі гэтая рада здолее арганізаваць эфектыўнае кіраўніцтва, каардынацыю, у тым ліку аднавіць тыя сувязі, якія былі перэрваны ў выніку удару, і зладзіць, не скажам, што эфектыўную абарону, а скажам, што эфектыўную падтрымку рэжыма, каб ён не абрынуўся вось у любы момант.
То бок цяпер вось асноўная якая задача, назовем это так, у рэжыма самому устаяць, ці краіну сваю абараніць, ці нанесці максімальны урон краінам, якія падтрымалі гэтую аперацыю, як цяпер мы бачым, ракеты ляцяць ва ўсе бакі ў рэгіёне. Значит, вы назвали так даволі іерархічна тыя прэферэнцыі, якія стаяць перад тымі, хто застаўся, скажем так, ад рэжыму. Ну, у першую чаргу ўсё ж такі гэта пытанне выжывання рэжыму. Бо мы бачылі, як у пазамінулым ужо месяцы масавыя выступленні паставілі, скажем так, перад вялікім выклікам рэжым, і шмат хто прагназаваў, што гэта просто так не скончыцца. Цяпер мы бачым, што былі нанесены першыя ўдары, якія абезгалоўлівалі гэты рэжым. І нягледзячы на тое, што нават Алі Хаменеі пакойны, ён быў усё ж такі чалавекам вялікага ўзросту, і ёсць меркаванне, што ён у коме знаходзіўся на момант сваёй смерці. Но, тым не менш, вось гэта ўсё, скажем, нанесла моцны удар па рэжыму, але мы бачым, што засталіся такія структуры, як КВИР, як Басідж, то бок тыя вось слупы, на якіх гэты рэжым і трымаўся, і больш за тое, якія і былі гэтым рэжымам. Вось асабліва КВИР, корпус вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. І калі мы паглядзім на тыя персоны, якія цяпер засталіся, гэта, уласна кажучы, ўсё прадстаўнікі вось гэтага корпусу. То бок ён такая кузня кадраў для рэжыму аятолаў. І цяпер ён можа праз сілавыя свае структуры і праз здольнасць гэтыя сілавыя структуры падтрымліваць і, скажем так, актывіваваць іх на пэўных кірунках, там адбіваць налёты не атрымаецца. Хутчэй яны цяпер будуць канцэнтравацца на ударах у адказ, каб знясіліць праціўніка, і каб нанесці як мага большую страту, у першую чаргу эканамічную. Я кожны дзень гляджу праз Марин-Трекер на Армузскую пратоку і бачу, як растуць вось гэтыя коркі з двух бакоў з танкераў. І гэта, канешне, вялікі удар па эканоміцы сусветнай. Так, зараз пра наступствы мы яшчэ звернемся, пакуль жа да самой рэжыма. Вось на дадзены момант, паводле вашых адчуванняў, ацэнак, гэты канфлікт і вось абезгалаўленне, так, фактычна такой верхушкі афіцыйнай, так, Ірана, ён больш яшчэ скансалідаваў рэжым, іранскую частку вот этого грамадства, которое падтрымлівала гэты рэжым, ці все-таки аслабіў, вось на вашу думку, потому что агулам, і гэта ўжо ж вядома з розных так падобных гісторыяў, што все-таки такія інтэрвенцыі вонкавыя, так, умяшанні ў краіну, яны на пачатку кансалідуюць вакол сябе грамадства, так, бо людзі баяцца, так, яны разам. А вось у выпадку Ірана гэта адбылося, ці все-таки мы бачым, пакуль ще рана рабіць нейкія высновы? Вось, улічваючы тыя пажаданні, якія я чуў ад іранцаў яшчэ гадоў 15 таму, яны казалі, што яны з вялікай радасцю бы убачылі натаўскія самалёты ў сваіх нябёсах. Там, канечне, чаканне вось ад гэтых удараў вельмі вялікія. З іншага боку, мы бачылі адразу пасля пачатку удару маніфестацыі на вуліцах іранскіх гарадоў тых, хто падтрымліваў гэты рэжым. Вось у 20-м годзе, пагадзіцеся, у Менску мы не бачылі такога. Там усё ж такі грамадства крыху больш расколата, чым беларускае грамадства, хоць нам кажуць іншае. Вось. І там, канечне, скажам, кансалідацыя грамадства вакол вось гэтай ідэі змены рэжыму, вось яна хутчэй адбылася, чым кансалідацыя вакол рэжыму аятолаў. Вельмі характэрны кадр, на што я звярнуў увагу, пасля першых удараў 28 лютага яшчэ, стаяць вось гэтыя супрацоўнікі Басідж перад сваімі разбуранымі казармамі, штабамі і трымаюцца вось так за галаву. Гэта не жэст чалавека, які гатовы супрацьстаяць навале. Гэта жэст роспачы і адчаю. Вось я думаю, хутчэй вось гэтыя настроі пануюць цяпер сярод вось гэтых слупоў рэжыму. Апошняе пытанне, можа, яшчэ Віталь па этой тэме будзе хацець, але вось па якіх сігналах, па якіх знаках мы зразумеем, які бок эвалюцыянуе гэты рэжым, так? Ці ў бок сапраўды адыходу ад ранейшых гэтых практык, так? Ці большай мілітарызацыі, напрыклад, так, большая злобленасці на свет і гэтак далей. Хаця мы ведаем па заявам і Трампа, і з боку Ізраіля, што яны хочуць там дашчэнту фактычна гэты рэжым звонку знішчыць. Это іншае пытанне, наколькі гэта магчыма. Вось на што звяртаць увагу? У які бок іранскі рэжым будзе развівацца? Я думаю, больш варта звяртаць увагу на іранскую вуліцу.
Вось наколькі там пачнуць з'яўляцца людзі, якія будуць агучваць вось гэтыя антыаятолаўскія лозунгі. Вось гэта будзе найлепшым знакам. Потым, я думаю, зменіцца танальнасць навінаў увогуле інфармацыі, якая будзе паступаць з Ірану. Гэта таксама такі вельмі істотны будзе сігнал. Вось па характары паведамленняў, па характары матэрыялу, якія будуць узнікаць і з'яўляцца ў афіцыйных, скажем так, медыа, калі зноўку не забамбяць іхнія цэнтры. Вось тады будзе вельмі добра зразумела, што адбываецца. Разам з тым мы бачым, што можа штосьці залежыць і ад вонкавага падтрымання афіцыйнага Тэгерану. Не так шмат саюзнікаў, у прынцыпе, але вось, напрыклад, Кітай, якога часамі адносяць вось да адзінай восі зла разам з Паўночнай Карэяй, з Іранам, запатрабаваў ад Тэгерану не перашкаджаць пастаўкам катарскага звадкаванага газу і не бамбіць. Спадар Евгений, ці Кітай у дадзенай сітуацыі можа нейкім чынам выступіць супраць іранскай супрацьдзеяння тым атакам, якія здзяйсняе ЗША і Ізраіль? Значыць, Кітай – гэта таварыш вельмі прагматычны. Для яго прагматыка і я заўжды вышэй за ўсё астатняе. І тут, сапраўды, вось гэтыя ўдары па інфраструктуры звадкаванага газу ў Катары, яны ж ужо прывялі да росту коштаў у Еўропе на 70. Уже на 70. На 70. Так што гэта зноўку паглядзім на інфляцыю і на цэны ў нашых крамах. Потым і для Кітаю гэта тое ж самае, бо Кітай не ў меншай ступені залежыць ад танных энерганосьбітаў. Власна кажучы, вось гэты кітайскі цуд, ён не ў апошнюю чаргу пабудаваны на вось гэтай блізкаўсходняй нафце і газе. Вось гэта яму патрэбна. Ну а далей, канечне, ён зацікаўлены, каб вось гэтыя коркі вакол Армуза яны рассмакталіся, і каб не было больш перапынку. І ўсё было нармалёва, ён мог прадказваць, колькі паступіць гэтых вуглевадародаў у ягоную эканоміку і як яна далей будзе развівацца. Так што вельмі складаная сітуацыя для яго. Бо з аднаго боку трэба падтрымаць, добра было б падтрымаць і захаваць свайго саюзніка, а з іншага боку гэты саюзнік стаіць колам на шляху гэтых вуглевадародаў, якімі харчуецца эканоміка Кітая. Так, шановне гаспадарства, я прапаную трошачкі звузіць нашу перспектыву з Ірана, вярнуцца на Беларусь і паглядзець скрозь Беларусь. Так, гэтыя падзеі іранскія. Александр Лукашенко, тым больш сёння даў нагодаў для гэтага на фоне эканамічных правалаў унутры краіны і на вонкавых рынках. Сёння кадрава ператрос амаль 50 пасадаў у дзяржаўных арганізацыях і органах улады. Новыя кіраўнікі зацверджаныя ў сістэме дзяржкантролю і рэгіянальных камітэтах, асобны акцэнт на сілавым і навуковым блоку. Абноўлены склад дзяржаўнага сакратарыяту Савету бяспекі. Лукашенко запатрабаваў узмацніць падрыхтоўку афіцэрскага складу і усталяваць жорсткі кантроль за ёй як у войсках, гэтак і ў вайсковай акадэміі. Акрамя таго, прызначаныя новыя намеснікі старшыні прэзідыуму Нацыянальнай акадэміі навук, Лукашенко заявіў пра неабходнасць страсянуць акадэмічную сістэму. Гэта пра тое, чым займаецца афіцыйны Менск, калі ягоны у тым ліку стратэгічны сатрасае кадры і паветра. Так, стратэгічны саюзнік цяпер сатрасаецца пад ізраіля-амерыканскімі бомбамі. Гэта можа і ёсць той адказ Александра Лукашэнкі. Вось мы, журналісты, шукаем, як адкажа, як адрэагуе Александр Лукашенко, бо пакуль што нуль гэтай рэакцыі. Ну, можа, вось гэтая замена, новае прызначэнне двух намеснікаў старшыні Рады бяспекі, гэта нейкі адказ ёсць. Ці вы пабачылі, як у дзеяннях улады Менску, якім чынам ён на гэта рэагуе? Канешне, пабачыў. І вы толькі што гэта агучылі. Ніяк. У яго няма добрых крокаў вось у адказ на тую сітуацыю, якая склалася. І я б казаў, нават не ён галоўны, у каго няма крокаў. Владзімір Владзімірович, які сидзіць, як вы ведаеце, дзе так, у бункеры, я думаю, цяпер. І у яго таксама няма добрых крокаў у гэтай сітуацыі. Я думаю, таксама усе звярнулі ўвагу на яго крайне млявую рэакцыю на тое, што адбылося. Разам з тым, Пуцін, напрыклад, правёў перамовы з шэрагам кіраўнікоў арабскіх дзяржаваў, там пазваніў наследным розным прынцам, занепакоенасць сітуацыяй, больш нічога такога не было. Ён, атрымліваецца, патэлефанаваў тым краінам, якія патэнцыйна гатовы ўступіць у вайну з Іраном. Так што тут мы бачым, няма добрых крокаў. Ну, Лукашенко
Ну, калі б ён патэлефанаваў на Блізкі ўсход, не думаю, што гэта нешта змяніла, бо і званок Пуціна таксама нічога не змяніла. Ну, ён можа патэлефанаваць в Аман, бо толькі што таксама паведамляе BBC, яны ўжо факт-чекілі, праверылі, верыфікавалі гэтае відэа. Так, удар быў нанесены і па порту аманскаму, на які таксама афіцыйны Менск разлічвае для гандлю сваімі таварамі, так, прынамсі, было заяўлена раней. Чаму тады Александр Лукашенко, чаму вы кажаце, што няма добрых рашэнняў у гэтай сітуацыі? Сёння акурат была ў яго выдатная трыбуна, былі сілавікі, так, былі рознага кшталту у яго там госці, з якімі ён мог гэта все выказацца. Чаму маўчыць? Ён чакае пазіцыі Масквы, якая все-таки ёсць такая-сякая. Ці ён все-таки хоча не згаваць, так сказаць, не толькі дзеда маскоўскага, але і амерыканскага? Ну, я думаю, за ягоную душу кажуць усе гэтыя прапагандысты афіцыйныя, так, якіх мы наслухаліся, ну, хто, канешне, меў жаданне іх паслухаць, я ў пераказе. І, власна кажучы, далей нічога. Вось ён можа там, адзінае, што можа гэта ператрахваць, так? Вось як ён там 30 год таму выйшаў на гэты трэк, так і працягвае ім займацца, бо іншых інструментаў у яго няма. Спадар Євген, раз ён так маўчыць, ну, опасаецца гаварыць, то значыць, эта падзея можа мець каласальны ўплыў і на яго, на Беларусь у цэлым. Які гэта можа быць уплыў? Мы якраз сёння і запытваемся ў нашых гледачоў трансляцыі пра гэта падзеі ў Іране. Это толькі палітыка ці эканоміка? Гэта вы яшчэ забываецеся на эмацыйны стан людзей. Я думаю, людзі ў Беларусі з такім, ну, уздымам эмацыйным успрынялі навіны з Ірану. Тым больш, што была падрыхтоўка такая у студзені месяцы, калі мы ўсе перажывалі за гэтыя пратэсты, усе бачылі, так? Усе прыгадывалі, суадносілі з тым, што адбывалася і можа будзе адбывацца ў нашай краіне. І вось цяпер мы глядзім на тое, куды пойдзе вось гэтая сітуацыя. І ўсе, канешне, хацяць, каб перад намі ўзнік вось гэты прыклад, ну, мирно уже не атрымаецца, но такой больш-менш мяккай трансфармацыі, бо могуць быць вельмі жорсткія сцэнары. Там з развалам краіны, з грамадзянскай вайной працяглай і так далей. Вось, што будзе ўсё ж такі мірны пераход да дэмакраты. І калі і дзяржава захаваецца, і, уласна кажучы, не захаваецца пры гэтым рэжым, які гэтую дзяржаву трымаў там 30 з лішкам год. І тут, вось, уласна кажучы, для беларусаў, і, я думаю, не толькі для аналітыкаў і экспертаў, будзе вельмі цікавы прыклад, якім шляхам мы можам пайсці. Вось тут нават больш цікава, чым эканоміка і палітыка, на мой погляд. Бо мы пачнем уяўляць сабе сваю будучыню. А калі мы пачнем яе уяўляць, гэта ўжо, ну, гіганцкі крок у бок таго, што мы яе будзем ажыццяўляць. Ой, уже забыліся, як это выглядае. А трэба прыгадваць, і Іран якраз нам нагадвае. З іншага боку, я думаю, што Александр Лукашенко бачыць, што ў яго ў прынцыпе складаюцца добрыя адносіны з Дональдам Трампам, хаця той, напрыклад, у суботу перад пачаткам гэтай аперацыі супраць Ірану узгадаў Александра Лукашенко, толькі не назваў яго па імені і прозвішчу. Проста сказаў, што ёсць добры лідар Беларусі і так далей. На ваш погляд, можа быць, Трамп ввогуле забывае, уласна, пра гэтага Лукашенко, а калі пытаецца, то як бы ён мае нейкія асацыяцыі з Расіяй і вось, ну, нешта называе, але Лукашенко ўспрымае гэта сур'ёзна на свой рахунак. Як вы лічыце? Я думаю, што Лукашенко б, канечне, абраў, каб яго не прыгадывалі. Бо, уласна кажучы, вось прыгадывалі Мадура, прыгадывалі Іран. Вельмі кепска гэта скончылася для і Мадура, і Аяталы. Так што тут лепш, вось, калі сидзіць непрадказальны, у тым ліку для сябе, чалавек Дональд Трамп на пасадзе ў Белым доме, лепш сидзець ціха і не нагадваць пра сабе. Калі ён сам прыгадаў, тут сігнальчык можа быць вельмі і непрыемны. Не тое, што ён сапраўды лічыць Лукашенко там вялікім лідарам Беларусі, а таму, што ён, опа, у яго штосьці шоўкнула. І тут жа вельмі цяжка казаць, якую цэль ён наступная бярэ Трамп, маю на ўвазе. Можа ён вырашыць праз вось гэтага бліжэйшага саюзніка Масквы паказаць Маскве сваю магутнасць, наколькі ён можа паўплываць у гэтым свеце. Так, як ён зрабіў, уласна, з Венесуэлай і з Іранам. Таксама і Расія нічога не магла зрабіць. Па аднаму саюзніка Расіі патрошкі, але адсоўваюць. Так? Дзякуй вялікі вам за размову. Спадар Яўген Красулін, кандыдат гістарычных навук, быў у нас у студыі ў гасцях. Абмяркоўвалі мы апошнія падзеі, звязаныя з Іранам і іх уплыў на Беларусь. Дзякуй.
Так, цяпер далёка ад тэмы не адыходзім, цяпер возьмемся за эканамічны аспект гэтых падзеяў. Беларуская эканоміка і без вайны на Блізкім Усходзе затухала. Пытанне, што будзе цяпер? Пра гэта неўзабаве ў нашай студыі эканаміст Андрэй Махоўскі. Пакуль жа фактура да размовы, чарговы штрых да стану беларускага экспарту на ключавым для Беларусі рынку расейскім. Там, у студзені, продажы новых аўтобусаў МАЗ абваліліся ў разы у параўнанні з канцом мінулага года. Нават саюзны кірунак больш не гарантуе стабільнасці. На заходнім контуры іншы выклік і гаворка не пра санкцыі. Літоўская асацыяцыя перавознікаў Лінава звярнулася ў Еўракамісію. У Беларусі затрыманыя больш за 1000 грузавікоў, а агульная ацэнка стратаў можа перавысіць 20 мільёнаў еўра. Канфлікт выходзіць на ўзровень еўразвязу з рызыкаю новых пастановаў супраць Менску. І ўсё гэта на фоне эскалацыі вакол Ірану, калі канфлікт ударыць па нафтавых рынках і расійскіх фінансах. Ці вытрымае беларуская мадэль, якая без таго мае рост ВУП на ўзроўні 1%? І ці ёсць ва ўраду рэальны план выхаду з піке без нармалізацыі дачыненняў з суседзямі? Эканаміст Андрэй Махоўскі будзе дапамагаць нам разбірацца ў гэтых складаных пытаннях. Вечар добры вам, спадару Андрэй. А можа і лёгкі. Добрый вечер. Можа для вас лёгкі. Так. Не, гэта складанае пытанне даволі. Так, пра тое, што як вайна в Іране даб'ецца на беларускай эканоміцы, мы адразу не будзем ім пачынаць, трошкі падыдзем бліжэй пачнем з Літвы. Чаму Менск, на вашу думку, так і не вырашае праблемаў з Літвой? Няўжо такое адчуванне, што ва ўрада ёсць нейкі запасны план па выхаду вось з гэтага эканамічнага піке, без вот разморозки адносінаў суседзяў? У вас гэты план відаць? Ці, палітыка это понятно, што яны не размарожваюць адносінаў, але тут же уже здавалася б эканоміка так прыціскае. Глядзіце, я бачу у іх адзіны план. Гэта план, дысцыпліна павінна быць дысцыплінаванай, а эканоміка павінна быць эканомнай. І гэта ўвесь план, які я ў іх насамрэч бачу, бо нічога іншага яны ж не прапаноўваюць. Ніякіх іншых ідэяў, акрамя таго, што трэба больш кантролю, трэба больш сачыць, трэба выконваць вось распараджэнні. Нічога гэтага няма. І гэта праблема ў тым, і праблема тут палягае ў тым, што зараз Лукашенко, насамрэч, ён сам усім кіруе. Я маю на ўвазе, што раней там былі вакол яго людзі, якія выпраўлялі ягоныя памылкі, так ці сяк, ці то калісьці ўдавалася, калісьці не. Зараз гэтыя людзі альбо яны сышлі, альбо яны не хочуць гэтага рабіць і проста выконваюць чыноўнікі дакладна тое, што і ён ім даручае. Вось гэтая гісторыя з асвятленнем, выключэннем асвятлення, вось ідэальны проста прыклад, як Лукашенко сказаў, ты сказаў выключыць святло? Окей, мы выключым святло. І потым на другі дзень Лукашенко такі: ой, а што ж мы нарабілі? А трэба было падысці больш творчаскі да гэтага. Таму не, я не бачу ніякага плану, ніякай альтэрнатывы. А што тычыцца, чаму беларускія ўлады не спрабуюць неяк вырашыць вось гэтую сітуацыю з Літвой, гэта ж іх стратегія такая, так, адносінаў увесь час ісці на абвастрэнне. І калі яны лічаць, што калі яны нешта саступаюць, то яны лічаць, што яны прайгралі. У іх няма такой гульні з нулявой сумай, так? То бок мы адпусцім фуры, значит мы прайгралі, значит Літва выйграла. І таму тут адбываецца такі тупік. І тут трэба яшчэ разумець, што ёсць жа яшчэ адносіны беларускіх уладаў да суседзяў. Яны ж суседзяў усур'ёз не ўспрымаюць. Яны нават Польшчу усур'ёз не ўспрымаюць, а Літву тым больш. Хаця літоўская эканоміка большая за беларускую, так, і не кажучы пра ўсё астатняе. Так, пытанне. Можа, тады ігра проста не стоіць свечак, кажуць, для афіцыйнага Менску, калі там разруліць эту лагістыку з Літвой, так, гандаль патрошкі адкрываць. Это все зразумела, што это складаны працэс санкцый, которые былі накладзены, у тым ліку за удзел Беларусі ў вайне супраць Украіны, што многія з іх і не адменіцца, пакуль вайна не скончыцца, так. Але нават, можа, сапраўды, вось Менск ацэньвае, што не варта нават такіх дробных нейкіх там дамагацца, як дробных, напрыклад, там той жа Клайпеда, Купорт, так, для экспарту таго ж самого Белкалія, который там, дасць там плюс 800 мільёнаў, ці нават
нават калі мільярд, там розныя эканамісты лічбы называць. Можа, проста ігра не стоіць свеч, і атрымліваецца, што ў Менску проста цяпер і няма іншага выхаду, нават калі б была палітычная воля там аднавіць гэтае дачыненне з суседзямі. Ну, глядзіце, у Менску насамрэч вельмі цяжка з тым, каб знайсці добры выхад з гэтай сітуацыі, якую на сябе самі загналі. Таму што, ну так, вы абсалютна слушна кажаце, што большая частка санкцыяў гэта будзе доўгі працэс адмены, што нават калі там калій пусцяць, ну так, гэта прынясе там нейкія грошы, гэта прынясе, можа, там да мільярду дадаткова. З аднаго боку, беларускім уладам гэты мільярд быў бы зусім не лішнім, асабліва ў цяперашняй сітуацыі. З іншага боку, ну, яны не хочуць ісці на саступкі, а ёсць яшчэ трэці бок гэта Расія. Ну, вось мы бачылі, як Лукашэнку прыніжалі за тое, што ён там з Трампам нейкія шашні зацеяў, да? За то, што ён хацеў паехаць на гэты Савет міру. Бачылі, як гэта ўсё было, ну, я не ведаю, просто, ну, як яму паказалі яго месца, калі ён апошнім разам быў у Маскве. Да, просто там, ну, просто... І апошнім, і перадапошнім, так. Пару тыдняў тут такі. Ну, асабліва апошнім, слухайце, ну, асабліва апошнім, бо гэта красамоўна, калі нікога не паслалі цябе сустракаць у аэрапорт і нікога не паслалі праважаць, ну, а ты ж усё ж такі, ну, як бы прэзідэнт, ну, так, цябе ж яны лічаць усё ж такі прэзідэнтам. Гэта быў працоўны візіт, павінен быў, ну, гэта пратакол, павінны былі кого-нибудь послать, хоть кого-нибудь наместника мэра Москвы хотя бы послали. Але не, сустракаў Лукашенко яго ўласны амбасадар у Москве. Таму, ну, вось, ну, гэта быў прыніжальны для яго візіт, я толькі так гэта расцэньваю, і гэта было, яму паказалі яго месца. Вось, таму вось гэты трэці бок, Расія, якая таксама, ну, не вельмі так добра будзе глядзець на тое, калі Лукашенко будзе паляпшаць занадта свае адносіны з Захадам. Спадар Андрэя, як глядзяць у Маскве на беларускі экспарт? Бачым, што вось, ну, МАЗ проста губляе пазіцыі, там у 7,5 разоў упала, зато з Джылі нібыта ўсё окей, гэта таму, што, напэўна, МАЗы гараць, а Джылі пакуль не гараць. Ці ўвогуле Пуціну цяпер залежыць на беларускім экспарце? Я, ведаеце, больш за ўсё я здзіўляюся ў МАЗе, што у яго яшчэ засталіся пазіцыі, якія ён можа губляць. Ён губляе ўжо так даўно. А у мяне яшчэ і пытанне было па МАЗу асобнае падрыхтавана. Ну, але добра, давайте. Вось, ён іх так даўно губляе, гэта кожны раз гэта ў разы просто падзенне ў МАЗа. Я не ведаю, што там будзе далей, што ён там будзе прадаваць. Я не ведаю, дзвёркі ад МАЗа там, ці што. Ну, але чаму тады Пуцін, ну, так уже не дапамагае Лукашэнку з гэтым экспартам? Сваіх трэба падтрымліваць, але там кітайцаў запусцілі таксама дастаткова шмат. Ну, глядзіце, значит, ну, а як, ну, не, Лукашенко, конечно, разлічваў, што Пуцін ему дапаможа, ён пра гэта казаў перад візітам, да? Але як ему можна дапамагчы? У расійскай эканомікі ёсць вялікія праблемы. Расійская эканоміка скарачаецца. На расійскім рынку не хапае месца нават ужо для расійскіх тавараў. Лукашенко ўвесь час намякае, ён адкрытую не кажа, але намякае, што Расія павінна неяк абмежаваць экспорт кітайскіх тавараў. Але, ну, камон, ну, Расія таксама не можа абмежаваць экспорт кітайскіх тавараў. Ну, Кітай пакрыўдзіцца, калі Расія закрыецца ад Кітая. Вось, таму, як бы, ну, увесь час гэта было так, што значная доля беларускага вот гэтага цяжкага экспорту, ну, я маю на увазе цяжкі экспорт, я маю на увазе вось гэтыя ўсе машыны, там усё гэта такое, яна ішла пад расійскія дзяржаўныя праграмы. Рэгіянальныя праграмы, там, нейкае абнаўленне аўтапарку, там, ну, нешта такое, да. А зараз скарачаецца фінансаванне просто на гэтыя праграмы. Ну, іх, зноў жа, не хапае для расійскіх вытворцаў. Ну, і так расійскія вытворцы, там, і Гомсельмаш, і малочнікі вось апошнім часам, і аўтаваз, ну, все кажуць, што Беларусь займаецца недобрасумленнай канкурэнцыяй на расійскім рынку, што трэба абмежаваць, там, неяк абмежаваць вось гэты экспорт беларускіх тавараў. У Беларусі і так вельмі добрыя ўмовы на расійскім рынку. Просто зусім добрыя ўмовы. Ну, як бы... Так вот, Спадар Андрэй, так вот і пытанне. Так вот і пытанне, окей.
добрыя умовы і так на расійскім рынку. І мы нават калі сёння глядзім Белпол, так, чарговы зліў там дастаў дакумент пра тое, што бабруйскі аграмаш просіць у беларускага ўрада там дзесяткі рабочых проста пільна, так, бо не спраўляюцца з планамі і гэтак далей. Перад гэтым мы ўжо мелі такое пацверджанне пра МАЗ. Таксама МАЗ шукаў больш за 1000 1700 падаецца ажно працаўнікоў. Да, больш за 1000 рабочих, каля 2000 рабочих. Крытычна там было 400 крытычна. 1700 шукаў, а крытычных 400. Ну так. То бок справа не ў канкурэнтназдольнасці, скажем так, прадукта МАЗа, а у рабочих руках? Ці ў чым першасна прычына? Так вось. Не, глядзіце. А то нас улады кажуць, што у нас асноўная праблема. У нас асноўная праблема это рабочыя места. Не хапае работнікаў, а так у нас все загружана, перегружана магутнасці. Не, глядзіце, гэта две розныя праблемы. Па-першае, як бы МАЗ губляе там гэты расійскі рынок, таму што расійскі рынок у прынцыпе скарачаецца. Па-першае, ёсць канкурэнцыя, па-другое, расійская эканоміка скарачаецца. А праблема з працоўнымі гэта крыху іншая праблема. Гэта праблема, якая ўзнікла пасля 2020 года, яна звязана з тым, што людзі масава выязджаюць з Беларусі. Мы ведаем там апошнія лічбы, тое, што я падлічваў на пачатак 25 мінулага году, гэта каля 600 000 чалавек выехала з Беларусі, так? Відавочна выехалі і ў 25-м годзе, хаця не так шмат ужо можа было. А ёсць яшчэ людзі, якія не выехалі з Беларусі, але якія працуюць у Расіі. Яны як бы фармальна ў Беларусі, але працуюць яны ў Расіі. І гэта велізарная колькасць людзей. І гэта звязана, то бок гэта не асноўная праблема, гэта не эканамічная праблема ў асноўным, бо ўлады ж выдавілі гэтых людзей з краіны. Вось тых людзей, тых 500 000, якія выехалі ў заходнім напрамку. Але умоўна, каб яны вярнуліся, каб гэтыя рабочыя рукі былі все на месцах, то што, МАЗы б лепш прадаваліся ў Расіі? Калі б гэтыя працоўныя рукі былі... давайте так, для того, каб гэтыя людзі былі на месцах, у Беларусі павінны спыніцца рэпрэсіі. У Беларусі павінны стварыцца умовы, каб гэтыя людзі вярнуліся. Калі ў Беларусі створяцца такія умовы, то можна будзе прадаваць беларускую прадукцыю на захад, бо тады будуць здымацца санкцыі. Тут як бы гэта ўсё павязана. Спадару Андрей, то давайте так, нам еще ж вынікі войны ў Іране для Беларусі, а пакуль што все-таки пра курсы. Ці вот тут з'явілася трошки неразбярыха з курсамі долара ў Беларусі, так, што можна здаць па 2,90 ці па 3-4 рубля, так? Банкі вельмі вялікі цяпер раскід курсаў чамусьці сёння прадэманстравалі. Ці гэта вось можа ўжо ёсць рэха гэтых падзей у Іране? Як вы лічыце, ці гэта асобная гісторыя? І тады ўжо перайдзем да таго, чаго нам чакаць ад Ірана, так? Канкрэтна наступстваў эканамічных для Беларусі. Разбежка, так, гэта магчыма рэха вось гэтай вайны ў Іране, таму што цяжка прадказаць, што будзе з доларам. Менавіта з доларам. Я не маю на ўвазе, што будзе з доларам у Беларусі, я маю на ўвазе, што будзе менавіта з доларам і як ён, сам долар будзе сябе адчуваць у свеце, у прынцыпе. Вось. І так, і відавочна, якая можа быць прычына, гэта, канешне, рэха вось гэтай іранскай вайны. Так, і адпаведна задаемся пытаннем сёння на гэты конт. Агулам, спадар Андрэй, калі мы ўсё ж такі у асноўным бярэм гэтую нафту ад Расіі, так, яна цяпер можа у сувязі з гэтымі падзеямі стаць даражэйшай, так, на экспарт. Ці яна падаражэе для Беларусі і ці падаражэе топліва ў тым ліку? Як гэта можа быць звязана? Ой, глядзіце, гэта такое даволі цяжкае пытанне, в сэнсе... Разумею. Гэта пытанне, як бы... Так, па-першае, не факт, што расійская нафта падаражэе, так? Вось, як бы мы купляем нафту ў Расіі на асаблівых умовах, мы не купляем яе па такіх сусветных коштах. Насамрэч, мы зараз не ведаем, па якой цане беларуску купляе гэтую расійскую нафту. То бок, ёсць зніжка, якая ёсць для Китая, для Індыі. Гэта зніжка была у сярэднім $30 за барэль. То бок, вось лічыце, калі нафта была $70, так, яна зараз падаражала, але гэта не значыць, што расійская, што расійская нафта, яна аўтаматычна будзе стоіць, вось там, было 70, да,
бренд, ну, сорт бренд 70 каштаваў, расійская нафта 40, зараз сорт бренд каштуе 85, гэта не значит, што расійская нафта будзе каштаваць $55, так? Гэта зніжка, яна, ну, не является некай, ну, я не ведаю, інституцыянальнай. Так, сталай, это, так. Прадмет дамоўленасці паміж пакупніком і прадаўцом. Вось, таму, ну, тут галоўнае пытанне з гэтым, ну, тут пытанне, па-першае, тут пытанне ў тым, як гэта паўплывае на расійскі бюджэт, гэта асноўнае пытанне, да, што будзе з доходамі расійскага бюджэту. Другое пытанне, гэта як доўга працягнецца гэта ваенная аперацыя. Калі яна працягнецца там, як казаў Трамп, 4 тыдні, то, ў прынцыпе, я не бачу, каб гэта было нейкі значны ўплыў. Ну і зноў, цяперашні рост коштаў на нафту, асабліва коштаў на газ. Спадар Андрей, у нас літаральна 30 секунд. Так, ужо 7 гадзіна хутка. Так, окей, значыцца, усё, уплыў на беларускую эканоміку будзе залежаць ад таго, наколькі прадоўжыцца, наколькі зацягнецца гэтая вайна ЗША і Ізраіля супраць Ірану. Пакуль што, калі яна будзе не такой доўгай, я не бачу ніякага вялікага ўплыву на стан беларускай эканомікі ні ў лепшы бок, ні ў горшы бок. Ну вось галоўная выснова. Спадар Андрэю, дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за ваш аналіз. Андрэй Махоўскі, вядомы рынок, быў з намі на сувязі. Ну, а мы цяпер запрашаем спадарства на нашу рубрыку «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем разам з калегамі з Бэгамедыя. Ну і пачынаем ад Берасцейшчыны, калі казаць дакладна, з Палесся. Жыхар Пінску эмацыйна выказаўся ў соцсетках пра стан новай дарогі каля аднаго з гандлёвых цэнтраў гораду. Ён кажа, што пакрыццё, якому крыху больш за год, ужо разбуранае. Пад відэа з'явіліся дзесяткі каментараў. Раджане скардзяцца, што такая сітуацыя не рэдкасць. Я, конечно, дико извиняюсь, но как дорога возле торгового центра, всеми известного и всеми любимого в городе Пинске, за 1 год превратилась вот в такое состояние, по которому просто невозможно ехать. Это же как ее надо было делать и из чего? И почему никто сейчас не бежит, не спасает ее, не ремонтирует? Ну, мне кажется, это уголовная статья, нет? Как вы думаете? Ну, маем відэа таксама з іншых рэгіёнаў, таму так, это ўжо сістэма ў нас, сістэмна. А тым часам у Чачэрску на аўкцыён выставілі сядзібу графа Чэрнышова-Круглікава. Пачатковы кошт усяго 45 рублёў. Таргі прызначаныя на 31 сакавіка і пройдуць на электроннай пляцоўцы беларускай універсальнай таварнай біржы. Будынак 19 стагоддзя ёсць гістарычна-культурнай каштоўнасцю і ўжо не ўпершыню спрабуе знайсці новага ўладальніка. Сядзібу пабудавалі ў 1860 годзе. Гэта двухпавярховы цагляны асабняк плошчаю больш за 1000 квадратных метраў. Цяпер будынак закансерваваны і не выкарыстоўваецца, але раней у ім былі ўсе камунікацыі. Паводле ўмоваў аўкцыёну новы ўласнік абавязаны падпісаць ахоўнае абавязанне, правесці рэстаўрацыю цягам 2 гадоў і выкарыстоўваць аб'ект для прадпрымальніцкай дзейнасці таксама цягам наступных 2 гадоў. Так, інвестыцыя мае быць сур'ёзная, ну і ўлады, мы ведаем, сочаць за гэтым, бо адбіраюць таксама падобныя аб'екты ў інвестараў, калі, на думку ўладаў, яны не спраўляюцца так, з аб'ёмам інвестыцый. Тым часам вяртаемся на Берасцейшчыну, там пад Жабінкай зафіксаваны масавы замор рыбы на вадаёмах былых торфараспрацовак у азіяцкім сельсавеце. Відэа з мёртвай рыбай на лёдзе з'явілася ў тык-току і выклікала шырокі рэзананс. Карыстальнікі спрачаюцца аб прычынах. Адна ліст, што рыба загінула ад недахопу кіслароду і адсутнасці прафілактычных захадаў. Іншыя называюць тое, што адбылося экалагічнай катастрофай. Заявілі, што да гібелі рыбы датычныя нядобрасумленныя рыбакі. Паводле інфармацыі прыродаахоўных службаў, пры дэфіцыце кіслароду рыба падымалася да паверхні вады, дзе яе вылоўлівалі падсакамі. Буйную рыбу, як сцвярджаецца, забіралі, а дробную пакідалі на лёдзе разам з водарасцямі. Менавіта гэта і прывяло да яе гібелі.
У райвыканкаме падкрэслілі, што такія дзеянні парушаюць прыродаахоўнае заканадаўства і наносяць шкоду экасістэме. У той жа час паведамляецца, што цяпер кіслародны рэжым у вадаёмах нармалізаваўся. Гаспадарства, коротка падвядзем вынікі нашага пытання. Вайна на Блізкім Усходзе. Значна паўплывае ці нязначна, прагаласавала больш за 75% нашых гледачоў. Не паўплывае на агул, так лічаць 12%. І тыя, хто не ведае адказу на гэтае пытанне, у тым ліку сёння мы таксама задавалі адзін аднаму і нашаму эксперту гэтае пытанне, 22%. Вось такі вынік. Так, ну і падзеі ў развіцці, таму яшчэ дэтальна мы не можам казаць пра нейкія наступствы, але што дакладна абяцаем гаспадарству, што за гэтымі падзеямі будзем штодзённа сачыць і ўключайце нас штовечар, каб абмяркоўваць тыя ж наступствы, так і будзем уласна бачыць, у які бок сітуацыя развіваецца. Такім чынам ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякую вам за вашу увагу, лайкі і каментары. Для вас працавалі Алесь Залеўскі, Віталь Бабін. Зычым вам удалага вечара і да сустрэчы ў наступных эфірах. Пакуль.